Прывітанне, шаноўнае спадарства. Сёння мы будзем глядзець вельмі пранікнёны фільм Віктара Турова па сцэнарыю Геннадзя Шпалікова «Я родам з дзяцінства», створаны на кінастудыі «Беларусьфільм» у 1966 годзе. Сцэнарый зроблены нечакана. У ім няма класічнай пабудовы, калі галоўны герой нешта пераадольвае і дабіваецца сваёй мэты. Сцэнарый нагадвае не мастацкі фільм, а дакументальны. Гэта хроніка жыцця падлеткаў Ігара і Жэнькі ў невялікім беларускім горадзе напрыканцы вайны. Драматургія фільма раскаваная, натуральная. Яна пабудаваная не па законах бесперапыннага дзеяння, а на моцных эмацыянальных і асацыятыўных сувязях. Віктар Тураў казаў, што ён імкнуўся зняць фільм пра тое, як людзі мараць пра жыццё ў мірны час. Гэта было новым словам у беларускім кіно, працягам неарэалізму, які прыйшоў да нас з Еўропы. Безумоўна, тут праявіўся адметны почерк маладога рэжысёра Віктара Турава. Вялікая ўвага да дробязяў, дэталяў, вельмі простая ідэалогія, недасказанасць, ствараюць моцную эмацыянальную атмасферу, паглыбляюць у той час і раскрываюць трагедыю не толькі ваеннага дзяцінства, але і ўсяго пакалення. Аўтар сцэнарыя Геннадзь Шпалікаў нарадзіўся ў сям'і ваеннага інжынера. Яго бацька загінуў у 1944 годзе, і хлопчыка на льготных умовах пасля вайны уладкавалі ў сувораўскае вучылішча. Там ён атрымаў вельмі сур'ёзную траўму калена і вымушаны быў адмовіцца ад кар'еры ваеннага. Ён паступае ў Всесаюзны дзяржаўны інстытут кінематаграфіі ў Маскве ў 1956 годзе на сцэнарны факультэт. У гэты ж год туды паступае і Віктар Тураў на рэжысёрскі. У гэты час там жа вучыцца і будучы аператар фільма «Я родам з дзяцінства» Александр Княжынскі. Адметную ролю ў сусветным кіно аставіў фільм па сцэнарыю Геннадзя Шпалікава «Я шагаю па Маскве» рэжысёра Георгія Данэліі. Ён атрымаў сапраўдную народную любоў. Вось такія таленавітыя хлопцы вучыліся тады разам. Віктар Тураў і Геннадзь Шпалікаў марылі зняць трыпціх пра сваё ваеннае дзяцінства. Фільм «Я родам з дзяцінства» планаваўся першым, але не атрымалася. Геннадзь Шпалікаў рана пайшоў з жыцця, яму было ўсяго 37 гадоў. Фільм пачынаецца з таго, як дзеці хорам спяваюць песню «Врагі сажглі родную хату». Мы знаёмімся з будучымі героямі фільма, іх характарамі. Увогуле, у фільме вельмі шмат музыкі. Яна, як адзін з галоўных герояў фільма, стварае не толькі атмасферу, але і будуе рытм. Кампазітар карціны наш славуты зямляк Яўген Глебаў. Гучаць у фільме і песні Уладзіміра Высоцкага, не толькі ў яго выкананні, але і ў выкананні Марка Бернеса. Дарэчы, Уладзімір Высоцкі ў гэтым фільме згуляў сваю першую адносна крупную ролю. Спачатку Віктар Тураў думаў здымаць у гэтай ролі Мікалая Губенку, але той адмовіўся і прапанаваў Высоцкага, які разам з ім працаваў у тэатры на Таганкі. У фільме «Я родам з дзяцінства» упершыню загучалі песні Уладзіміра Высоцкага ў арыгінальным выкананні. Да гэтага часу выканаўцу можна было толькі чуць з катушак магнітафона, а не ўжывую з экрана. Нам говорили, нужна высота и не жалеть патроны. Вон покатилась вторая звезда вам на погоны. Адна з самых пранікнёных сцэн, калі на пабыўку на адзін дзень і адну ноч да сваёй сям'і прыязджае бацька Жэнькі. Кароткі мгненне шчасця, але пра гэта ні слова. А раніцай бацька едзе ў Маскву на новае прызначэнне, а ў хуткім часе маці атрымлівае пахаронку на мужа. Яшчэ зусім нядаўна яна танцавала з ім, а тут... Нет. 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 Ай. Нет. Нет. Жанчына не хоча верыць. Вайна амаль скончылася, гэтага не можа быць. Вельмі дакладна, з неверагодным эмацыйным накалам Ніна Ургант згуляла гэтую сцэну. Тады актрыса перажыла вельмі моцны стрэс і нават трапіла ў бальніцу. У яе адняліся рукі. За гэту ролю Ніна Ургант атрымала прыз за лепшую жаночую ролю на 7-м кінафестывалі Рэспублік Прыбалтыцы, Беларусі і Малдовы ў Кішынёве ў 1967 годзе. На тым жа фестывалі Віктар Тураў атрымаў дыплом за лепшую рэжысёрскую працу. Фільм «Я родам з дзяцінства», калі выйшаў на экраны, быў не вельмі добра прыняты крытыкай. Напрыклад,
Крытык Трошин у 1967 годзе у расійскай учительской газете писал такое. Время и люди в фильме заявлены с должной реальностью, а вот контрапунктная связь между ними отсутствует. Хороший ли фильм, плохой? Пожалуй, я скорее бы отнес его к разряду талантливых неудач. Але для стваральнікаў карціны галоўнымі былі не прызы і не прыняцце крытыкамі. Ім проста трэба было зрабіць гэты фільм. Фільм-сповед, фільм-успамін пра сваё дзяцінства. І кінарэжысёр Віктар Тураў, і сцэнарыст Геннадзь Шпалікаў, і аператар Александр Княжынскі – дзеці гэтага пакалення. Падчас вайны бацьку Віктара Турава, які быў у партызанах, расстралялі фашысты. А яны з маці былі вязнямі сямейнага працоўнага лагера на Рэйне ў Германіі. Рэжысёр уклаў у фільм свае ўспаміны, свой жыццёвы вопыт, боль усіх хлопцаў свайго пакалення. Ім нічога не трэба было прыдумляць, дастаткова было прыгадаць. Яны мелі на гэта творчае права, таму што разам з краінаю перажылі вялікае гора і засталіся жывыя, а галоўнае, сталі тымі, кім сталі. Лірычная драма «Я родам з дзяцінства» з гонарам уваходзіць у залаты фонд айчыннага і сусветнага кіно. Жадаю вам, шаноўнае гаспадарства, прыемнага прагляду.